Ну, вся моя жизнь порнография. Я очень этому рад. Гомосексуальность и ее проявы, это лечится порнографией теперь. Такая погоня министерства за какими-то бенефитами. Это ставится один рядок с зоофилией, например. Потому что ЛГБТК плюс — это потенциальная угроза для любой автократии. За все это треба ховаться, треба быть осторожным. Это месть режима. Мабуть, он гей, а мабуть, не гей, мабуть, на его не треба некий донос накляпать. Никаких правовых норм нет. Вітаю, гэта праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Гэты выпуск створаны як адказ ЛГБТК плюс людзей на змену ў беларускім заканадаўстве, пры якіх, калі коратка, дэманстрацыю ЛГБТК плюс стасункаў прыраўнялі да парнаграфіі. Мяне зовуць Кацярына, і я прапаную вам разабрацца з гэтым. Порнография и ЛГБТК+. Что здарылася? 12 красавіка 2024 года была принята постанова Министерства культуры номер 24, якая уносит змены у инструкцию об эротичной продукции. Змены закранают вызначение порнографии. У яго дададзена концепция нетрадыцыйных половых зносин и подрабязна расписывается, что разумеется под гэтымі нетрадыцыйными половыми зносинами. Я зачитаю полностью. Набярыцеся цярпення. Цытата. Нетрадиционные половые отношения и или половое поведение – это половые отношения между людьми одного пола, гомосексуализм, лесбийская любовь, одного человека с людьми разных полов, бисексуальные отношения, одного человека одновременно с несколькими людьми одного или разных полов, полиамория, между людьми, один из которых не достиг возраста 18 лет, педофилия, между человеком и животным, зоофилия, между человеком и трупом человека или животного, некрофилия, а также половое поведение, при котором половое удовлетворение достигается путем лишения подвижности, причинения боли и унижения партнеру, садизм, переживания боли от партнера, мазохизм, подглядывание за обнаженными людьми и или людьми, вступившими в сексуальные отношения, вуайеризм, повторная или устойчивая тенденция показывать свои половые органы посторонним лицам, обычно противоположного пола, или людям в общественных местах без намерения вступить в близкий контакт, эксгибиционизм, надевание одежды противоположного пола главным образом для того, чтобы добиться полового возбуждения и вызвать образ индивида противоположного пола, фетишистский трансвестизм, желание жить и восприниматься окружающими как лицо противоположного пола, обычно сопровождаемое ощущением дискомфорта от своего анатомического пола или чувством неуместности своей половой принадлежности, транссексуализм. Вось. Як мы бачым, тут намешана ўсё. Напрыклад, зоафілія і некрафілія ідзе побач з гомасексуальнасцю, правда, там у інструкцыі кажуць пра гомасексуалізм. І гэта ўсё ідзе праз коску. Як самі прадстаўнікі ЛГБТК плюс супольнасці ставяцца да гэтай коскі і шырэй да саміх гэтых зменаў у інструкцыі? Сёння ў нас два героя. Знаёмімся з першым з іх. Привітанне, я Яўген, і нават не ведаю, якую я тут ролі, напэўна, як чалавек, які адкрыты квірны чалавек, я не ведаю, мяне фізічна і псіхалагічна вабіць мужчыны, і ў асноўным я ў рамантычных сексуальных стасунках з мужчынамі, напэўна, так мяне можна прадставіць. Вось, і я таксама вельмі шмат займаюся гэтым пытаннем і менавіта асветай датычна гэтага пытання ў беларускім грамадстве, і там вяду некаторыя праекты, якія з гэтым звязаныя, таму, напэўна, мне ёсць што сказаць наконт гэтай тэмы. Так, а яшчэ наконт тэмы паліаморыі таксама, таму што вы таксама сябе з гэтай групай суадносіце. Ну і так, я таксама прымаю паліаморныя стасункі, я сам іх калісьці практыкаваў, зараз я не ў стасунках, у мяне няма зараз нейкага асноўнага партнёру, але ўвогуле для мяне гэта прымальны фармат стасункаў, я прыблізна ўяўляю, напэўна, пасля пэўнага досведа ўяўляю, як можна ў іх жыць, і я лічу, што калі камусьці такія стасункі пасуюць, яны мусяць мець права іх практыкаваць. Вось, і мы зараз перад пачаткам запісу таксама праглянулі праз усе гэтыя
новае пастанаўленне Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусі таксама было вельмі цікава пабачыць там гомасексуалізм, хаця, дарэчы, гэты тэрмін зараз шмат кім не выкарыстоўваецца сярод кверных людзей, то бок часцей кажуць гомасексуальнасць усё-такі. Вось, ну, пабачыць там гомасексуальнасць і паліаморыю і, напрыклад, child-free, наколькі я памятаю, там таксама узгадваюцца, і яны пастаўлены ў адзіны радок з педафіліяй, з афіліяй, некрафіліяй. І гэта, ну, вельмі цікава бачыць, вельмі цікава бачыць, што дзяржава, да якой я ўсё яшчэ належу, ставіць мяне ў такі рад. Давайте пакапаемся ў гэтых адчуваннях. Што адчуваецца, калі дзяржава прынамсі ставіць вас у такі рад праз коску? Па-першае, непрыемна тое, што гэта ідзе з боку дзяржавы, то бок ёсць, канешне, проста не ведаю, усялякія каментарыі ў інтэрнэце, ці там проста нейкім краем вуха чуеш на вуліцах, як хтосьці абмяркоўвае гэта ўсе тэмы, і для кагосьці сапраўды гэта адно і тое ж, хаця мне падаецца, што гэта па большую частку ідзе праз нейкую неадукаванасць, так? То бок, калі ты разумееш, што з аднаго боку у цябе ёсць, як бы гэта не гучала як клішэ, але з аднаго боку ёсць нейкія кантакты, сувязі, стасункі, якія ідуць па ўзаемнай згодзе, то бок вось гомасексуальныя стасункі ці паліаморныя стасункі, яны звычайна ідуць, таму што ўсе ўдзельнікі, яны згодныя на гэта, яны хочуць гэтага, і яны дарослыя і асэнсаваныя людзі, так? То бок яны юрыдычна дарослыя і, хутчэй за ўсё, таксама ўнутрана дарослыя. І ў той жа час гэта ставіцца адзін радок з зоафіліяй, напрыклад, то бок жывёлы, вядома, не могуць даць вербальную згоду на нейкія сексуальныя кантакты з людзьмі, таму што яны не ўмеюць размаўляць, таму гэта і ў большасці краін і забаронена, хаця, дарэчы, наколькі я памятаю, напрыклад, у той жа Расіі гэта ніяк не прапісана ў законе, дарэчы. Mm-hmm. Ось штосьці такое памятаю, што там гэта даволі такая не асабліва прапрацаваная тэма. Вось, але зноў жа некрафілія, то бок гэта калі вы ж нейкія сексуальныя дзеянні робіце ў дачыненні да нябожчыкаў, ну там вядома, яны не дадуць згоду ўжо. І ну гэта проста вельмі дзіўна бачыць менавіта ў афіцыйных дакументах, таму што падавалася б, што дзяржава мусіць гэтыя рэчы адрозніваць, нават такая дзяржава, як Рэспубліка Беларусь на сённяшні дзень, ну яны мусяць гэта адрозніваць, але яны выбіраюць гэтага не рабіць, яны выбіраюць вось паставіць групу людзей, якія сапраўды парушаюць чыесьці межы. Зноў жа, педафілія таксама гэта кепска, таму што у педафіліі не ўсе удзельнікі здольныя даць нейкую свядомую згоду. Вось, і вось ставіць у адзін рад людзей, якія даюць на гэта згоду, якія хочуць гэтага, і людзей, якія, ну, нават не людзей, а суб'ектаў, якія не могуць даць згоду. Гэта ўжо проста на такім грунтоўным узроўні гэта парушэнне ўсёй логікі, мне падаецца. І мне і гэтак вельмі часта даводзіцца бачыць і самому гэта рабіць, самому даказваць, што, ну, як бы педафілія і гомасексуальнасць гэта абсалютна розныя рэчы, таму што вось так, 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 і калі гэта ўжо на дзяржаўным, на заканадаўчым узроўні неяк замацавана, гэта, мякка кажучы, ускладняе гэту барацьбу, што ты ўвогуле як чалавек з уразлівай групы, ты ўсё жыццё мусіш даказваць камусьці, што ты маеш права на існаванне, маеш права на нейкае паўнавартаснае жыццё і маеш права на нейкі ты правы, што маюць усе астатнія. Вось, а калі сама дзяржава выбірае зрабіцца для цябе перашкодай, ну, гэта непрыемна. Гэта нават не гледзячы на тое, што зараз жыву не ў Беларусі, я проста калі ведаю такія навіны, калі я пра іх чую, мне заўсёды робіцца вельмі сумна, таму што, ну, мне пашанціла зараз жыць у краіне, якая, ну, хоць і не да канца разабралася з гэтым пытаннем таксама, так, у Літве таксама ёсць некаторыя моманты на заканадаўчым узроўні, але ўсё роўна, калі параўноўваць, то як бы тая ж Літва, яна ўсё-такі ідзе ў бок адваротна, яна ідзе ў бок таго, каб гэта ўсё неяк прывесці да парадку, у адрозненні ад Беларусі ці Расіі, то бок, калі ты чуеш пра экстрэмізм, што ЛГБТ гэта экстрэмісцкая арганізацыя, калі ты чуеш пра тое, што гомасексуальнасць і яе праявы гэта лічыцца парнаграфіяй цяпер, што, ну, окей, калі б гэта проста лічылася парнаграфіяй, яшчэ, ну, перажыць неяк можна, але улічваючы, што ў нас распаўсюджанне парнаграфіі можна атрымаць крымінальныя тэрміны, вядома, што гэта проста дае ўладзе яшчэ адзін інструмент для таго, каб ціснуць на каго трэба. І гэта, улічваючы, што ў Беларусі ўлада і гэтак мае занадта шмат інструментаў для ціску, ніякія дадатковыя яны таксама радасці не прыносяць звычайным людзям. Вось, улічваючы, што яны дагэтуль карысталіся насамрэч уразлівымі людзьмі, уразлівымі групамі, напрыклад, я чытаў шмат выпадкаў, было, што камусьці прысуджалі крымінальныя тэрміны за нейкія
інтымныя фотаздымкі у асабістых перапісках, то бок, ну, просто людзі ў сацыяльнай сетцы нейкай размаўлялі, там дайшло да абмену фота, і або праз тое, што як бы самі супрацоўнікі сілавых органаў хаваліся за нейкімі фейкавымі профілямі, і яны вось выужвалі з людзей нейкія такія фотаздымкі, або просто праз нейкія іншыя спосабы чытання ўсіх гэтых асабістых перапісак і размоў, яны вось прысуджалі людзям за вось такія фотаздымкі, якія зноў жа яны былі дасланыя асабіста аднаму чалавеку, то бок гэта ўсё роўна лічылася распаўсюдам парнаграфіі, і за гэта давалі там ад 3 гадоў турмы. І чамусьці прагародна вельмі часта чуў гэтая гісторыя, зноў жа зараз не прыгадаю нейкія такія асобныя выпадкі, але неяк вось яшчэ ў 18-19 годзе, то бок некалькі гадоў таму, я такі рэчы чуў, а зараз у іх яшчэ больш магчымасцяў так рабіць, яшчэ больш, то бок ты не ведаю, наколькі там падрабязна распісана, што такое распаўсюд парнаграфіі, але улічваючы, што яны для іх распаўсюд парнаграфіі гэта абмен фотаздымкамі ў асабістых размовах, я ўжо баюся ўявіць, што яны цяпер будуць лічыць распаўсюдам парнаграфіі, і што яны цяпер будуць, з якой нагоды яны цяпер будуць дакалупвацца да людзей. Гэта, ну, гэта страшна ўявіць, насамрэч. Ты як бы у квірных людзей, у гомасексуальных людзей, у трансгендерных людзей у Беларусі гэтак было становішча, што заўсёды трэба хавацца, трэба быць асцярожным, таму што ты ніколі не ведаеш, хто з, там, не ведаю, з суседзяў ці проста мінаком на вуліцы на цябе пачне неяк ўжываць нейкі гвалт, і ты разумеў, што калі гэта здарыцца, то дзяржава цябе ніколі не абароніць. А цяпер як бы дзяржава сама спрыяе таму, каб у твой бок ішоў нейкі гвалт. Гэта, ну, зноў жа, мабыць, камусьці і гэтак нармальна, то бок як бы на працягу стагоддзяў квірныя людзі яны і жылі неяк так заўсёды амаль паўсюль. Мы адносна нядаўна, вось гадоў 30 насамрэч, калі паглядзець, толькі ў 90-м годзе, калі я не памыляюся, гомасексуальнасць была выключана са спіса псіхічных хвароб сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Як бы ўсяго 30 гадоў, як бы прыблізна столькі ж Беларусь незалежная, так? Але тым не менш, калі ты глядзіш на тое, што большасць дэмакратычных краінаў яны ўсё-такі абараняюць і ахоўваюць уразлівыя групы розныя, не толькі там паводле сексуальнасці, бачыць, як твая краіна ідзе зноў жа ў зваротны бок. Ну, толькі расчараванне адчуваю. Я нават памятаю, калі гэтыя папраўкі ў законапраект пра парнаграфію былі прынятыя, я чамусьці адразу згадаў, што у 18-19 годах амбасада Великобритании на 17 травня, это Международный день борьбы с гомофобией, трансфобией и квирфобией, яны вывешивали на свою амбасаду веселковый стяг у Минску. И я памятаю, как Министерство внутренних справ, Шуневич, по-моему, особисто писал дописи на сайте МУС, кшталт, што яны не пройдуць, што гэта ўсё падробка і ўсё такое, то бок ўжо тады як бы окей, адчувалася, што так дзяржава гамафобная, што не зрабі. Тады я памятаю, была актывістка, Вікторыя звалі, я не памятаю, на жаль, прозвішча, але даволі такая вядомая была яна, памятаю, прыходзіла да Міністэрства ўнутраных спраў з плакацікам, на якім было напісана «Самі вы падробка», таму што там у гэтым допісе напісалі, што гомасексуальныя стасункі – гэта несапраўдныя стасункі, гэта несапраўдны каханне, гэта ўсё вычварэнства, гэта ўсё падробка. І вось яна прыйшла, зрабіла фотку і сышла, літаральна там 5 хвілін прастаяла перад гэтым будынкам, і потым ёй велізарны штраф накінулі за несанкцыянаванае масава мерапрыемства. Вось гэта вось 18-19 гады, і як бы гэта тады падавалася дзікасцю, а мы не ведалі, што будзе потым. І зараз разумею, што, блін, цяпер трэба ісці да адміністрацыйных будынкаў з плакатамі «Мы не парнаграфія», таму што гэта абсурд увогуле. Нават калі глядзець на беларускую супольнасць, якая здавалася б наладжаная супраць рэжыму, супраць дыктатуры, супраць гвалту, нават там вельмі часта сустракаецца такое адчуванне, што ты мусіш хавацца заўсёды, ты мусіш гэта рабіць толькі ў сваёй спальні. Вось. І, ну, вядома, што я не хачу, напрыклад, займацца сексам на публіку, у мяне такога жадання няма, але мяне максімальна бянтэжыць тое, што ад мяне чакаецца, што я ўвогуле ніякую пяшчоту да партнёра патэнцыяльна не магу на публіку паказваць. Мяне, я не разумею, чаму, што чым адрозніваецца, вось, напрыклад, калі там пяшчота паміж мужчынам і жанчынай адбываецца дзесьці ў публічным месцы, ну, такая, ведаеце, не вельмі такая буйная, нейкая, просто, ну, просто нейкія такія дробныя моманты. То бок гэта можна, а нам не можна.
чаму, якбы хто. Я радую бачыць, што шмат дзе гэта змяняецца паціху, і увогуле гэты рэчы робяцца больш прымальнымі, там ад людзей аднаго гендару да людзей таго ж гендару. Але ўсё роўна ёсць шмат людзей, якія лічаць, што ўсё гэта мусіць быць неяк схавана. То бок дазваляецца толькі вось толькі гетэрасексуальныя кантакты, і ты такі бачыш, ну блін, прабачце, я ўсё дзяцінства гляджу мультфільмы, у якіх там хлопец, дзяўчына, яны там нейкую рамантыку маюць. Штосьці на мяне гэта ніяк не паўплывала. То бок звычайна чую гэты аргумент, што дзеці пабачаць, яны самі так захочуць, што я не захацеў. Я ўсё дзяцінства бачыў вось гэта, як кажуць, гетэранарматыўнасць, я ўсё дзяцінства гэта вакол сябе назіраю. Дзе яно, чаму яно ва мне не здарылася? Напэўна, таму што ўжо ў дзяцінстве я пачаў за сабой заўважаць гомасексуальнасць. Ну што зрабіць, я не магу гэта кантраляваць. І я не разумею, чаму я мушу гэта хаваць, і калі гэта нікому не шкодзіць. Вось уся гэтая лухта пра тое, што дзеці пабачаць неяк гэта прапаганда ЛГБТ, мая любімая фраза. Зноў жа, чаму і ў Расіі, і цяпер вось у Беларусі гэта ўсё гучыць заўсёды ў Расіі яшчэ з 13-го года, што вось можна неяк гэты лад жыцця прапагандаваць. Ну, я не разумею, мне ніколі не было такога, каб я з кімсьці быў знаёмы, хто пабачыў вось там, не ведаю, хлопцаў, якія цалуюцца, ці дзяўчын, якія цалуюцца, і ці яшчэ не там нейкія нават парнаграфічныя матэрыялы. І неяк людзі, якім гэта было цікава, яны і без гэтага даведаліся, што ім гэта цікава. Яны б усё роўна зразумелі, што з імі інакш, так, у параўнанні з большасцю. А калі, ну, калі гэта камусьці не цікава, калі хтось гетэрасексуальны, ён не зменіць свае нейкія прэферэнцыі. Ну, гэта, мне падаецца, столькі разоў даказана, што абсурдна бачыць, як хтось дагэтуль працягвае быць перакананым у тым, што можна неяк змяніць сексуальную арыентацыю. Яна... Калі мяняецца на працягу жыцця, то яна мяняецца ўжо самастойна, там таксама ёсць розныя меркаванні на гэты конт, але ўсё роўна яна не мяняецца, арыентацыя, яна не мяняецца пад уплывам асяроддзя, яна неяк закладзеная, вось, ну, нешта здараецца ў чалавеку, што ён сябе так пачынае паводзіць. Вось паводзіны сапраўды могуць мяняцца пад уплывам асяроддзя, і гэта самае страшнае, таму што калі чалавек паводзіць сябе не паводле сваёй арыентацыі, вось тады ўзнікаюць праблемы. І насамрэч вось гэты ціск на сексуальныя меншасці і гендэрныя меншасці, то бок на трансгендэрных людзей, ну, мабыць, мне трэба свой капелюшак з фальгі даставаць, але мне ёсць адчуванне, што гэта ўсё робіцца проста, каб, зноў жа, пэўная частка грамадства была занадта занепакоеная проста выжываннем у такіх акалічнасцях, калі ім трэба замест таго, каб задавальняць нейкія свае базавыя патрэбнасці ў каханні, нармальна, як усе гэта могуць рабіць, як, ну, просто людзі звычайныя гэта робяць, яны мусяць іх неяк хаваць, яны мусяць неяк засцерагацца нейкага пераследу, яны мусяць засцерагацца цяпер крымінальнага тэрміну за тое, што яны штосьці там дэманструюць. Вось. І вядома, што ў такіх умовах ты не захочаш, і ці ў цябе не будзе рэсурсу на тое, каб, не ведаю, змагацца з дыктатурамі, прыклад, то вакну. Гэты ціск, ён проста у першую чаргу на тое, каб адцягнуць увагу людзей, як гомасексуальных, напрыклад, ці трансгендер, таму што ім трэба закрываць нейкія свае базавыя патрэбы цяпер у бяспеці. У бяспецы цяпер іх патрэбнасць не закрытая. І зноў жа наладжваць ўсё астатняе грамадства на іх, каб яны вось таксама былі занадта занятыя тым, каб падазраваць свайго суседа, а мабыць ён гей, а мабыць не гей, мабыць на яго не трэба нейкі данос накляпаць. Вось, чым займацца сапраўды тымі момантамі, якія могуць паўплываць на жыццё краіны у добрым баку нейкім. Вось. І гэта, ну, зноў жа, тут настолькі шматфактарны момант, столькі фактараў, столькі аспектаў, што можна гадзінамі размаўляць, але проста, вось, калі вельмі агулам сказаць, што, ну, гэта трывожна, і гэта кожны раз, калі у якасці такога казла адпушчэння, як кажуць, абіраецца група, да якой ты належыш, што, ну, нават калі ты табе літаральна нічога не пагражаю, то бок я, напрыклад, увогуле ў жыцці вельмі няшмат асабіста сустракаўся з гомафобіяй у свой бок. Вельмі няшмат такога здаралася. Тым не меней, я разумею, што гэта мне проста пашанцавала. Я разумею, што ў Беларусі зараз столькі людзей, якім не настолькі пашанцавала, якія мусяць гэта ўсё цярпець, таму што, ну, як бы ім ніхто не дапамагае, яны самі сябе мусяць ратаваць, або уцікаючы з краіны, або неяк займаючыся актывізмам, але гэта настолькі, зноў жа, так шмат рэсурсаў патрабуе, што я думаю, што шмат хто проста сядзіць у роспачы і спадзяецца, што калі-небудзь гэта скончыцца. Я Влад, мне 19 лет,
практически год я живу у Вільнюсі. Я представитель БДК плюс сообщества. А можна запитати, чому ти живеш у Вільнюсі? Ти з'їхав з Білорусі. Це було зв'язано з тим, що ти представник ЛГБТК супольності? Я думаю, что глобально это было связано с тем, что в целом я работал в гражданском секторе с политикой, и в этом смысле это было сопряжено с очень таким большим риском репрессий. И отсюда стало понятно, что нужно уезжать, потому что ко мне и к моим коллегам начали приходить сотрудники КГБ. Одна из моих коллежанок, ее принудили записать покаятельное видео. Оно вот сейчас гуляет по интернету, и стало понятно, нужно уезжать. Связано ли это с тем, что я... БДК плюс персона, я думаю, отчасти. Давай пачнем ось ад пачатку. Як ты даведаўся пра гэтую інструкцію Мінкульта аб эратычнай прадукцыі, дзе прапісалі нетрадыцыйныя адносіны, і ў гэтых нетрадыцыйных адносінах, якія з'яўляюцца парнаграфіяй, прапісалі, ну, я буду цытаваць, гомосексуалізм, там, через ізм, лесбійская любов, і яшчэ там прапісалі поліаморію, а яшчэ там прапісалі зоафілію, педафілію і некрафілію. Можа, пачнём з гэтай коскі, то бок там праз коску ідзе адсылка да ЛГБТК, а потым да некрафілії і педафілії. Вось. Як табе з гэтай коскай? Ну, в случае правового дефолта в Беларусі, это очень интересная ситуация, в которой министерства, по сути, соревнуются в уровне бреда, который они будут выдвигать в общество. Потому что по факту вот сказать, что там был какой-то запрос от общества на то, чтобы там принять какие-то поправки, что-то изменить, ввести закон о запрете пропаганды, например, и так далее, его нет. Потому что общественного запроса тоже нет. Нет петиций, нет обращений, нет митингов, нет никаких движений в эту сторону. И в этом смысле, мне кажется, что это такая погоня министерств за какими-то бенефитами и за очернением ЛГБТК плюс сообщества. Почему случилось так? Потому что, как мне кажется, в 2020 году, когда были протесты, на некоторых из них были видны флаги ЛГБТК+. Понятно, что любая ЛГБТК+ персона выберет себя и свою свободу вместо автократии, вместо отсутствия закона, вместо правового дефолта. И в этом смысле, я думаю, это месть режима, который вот за 4 года более-менее как-то направился, пришел в какое-то чувство, да, и начал, не начал, а продолжает просто давить всех своих потенциальных оппонентов и оппоненток. И вот отсюда идет такое очернение ЛГБТК плюс сообщества. Министерство культуры не остановилось на этом определении, оно дало отдельную расшифровку, как оно понимает педофилию. И оно звучит примерно так. Это сексуальное отношение между двумя людьми, одному из которых нет 18 лет. Возраст согласия в Беларуси 16 лет. Считается ли это педофилией? Ну, как говорил верховный главнокомандующий, иногда не до законов. И вот отсюда, конечно, желание чернить традиционные ценности, это тоже все про пророссийское какое-то влияние, которое оказывается на Беларусь. Ну и, конечно, почему бы не ставить это все в один ряд с точки зрения режима? Нужно же как-то чернять, как-то вот... Почему-то до 2020 года такого вопроса не стояло. Вот почему он возник сейчас? Почему? Ці ёсць у тебя адчуванне, что вот гэта змены ў інструкцію Мінкульта про эротычную продукцию и ЛГБТК прописаны у ёй як забароненная по сутнасці распаўсюд гэтай інфармацыі, что гэта калька з чаго-небудзь суседнего? Такой наводящий вопрос. Да, я думаю, да. В этом смысле автократии есть очень такая классная опция. Они копируют удачные инструменты репрессий друг у друга. Режим Путина не строился за один год, режим Лукашенко не строился за один год. И это такая очень постепенная история. Где-то что-то работает, а где-то что-то не работает. Ярким примером является Грузия, где закон об иноагентах назвали русским, пророссийским, примерно в таких формулировках. Почему? Почему он был принят в Грузии? Потому что это крутая практика репрессии, она работает. Почему бы ей не пользоваться? И в этом смысле в России запрет пропаганды ЛГБТК+, он не стал, он не привел к закрытию там всех гей-клубов, каких-то там вечеринок, чего-то еще. Это стало как-то больше под прессингом, с какими-то обысками, облавами, но не привело к тотальному запрету. Это скорее стало таким инструментом, снова же репрессии с точки зрения там политики той же самой, потому что ЛГБТК плюс — это потенциальная угроза для любой автократии. И отсюда, да, это очень хорошая практика, которая работает в России против... Ну,
Если ты меньшинство, и против тебя вводится какой-то закон, очень сложно в гомофобном таком плюс-минус обществе отстоять себя, но с точки зрения государства это очень интересный инструмент, чтобы людей прессовать и репрессировать. Лукашенко посмотрел, что это работает, и понял, что нужно нам такое что-нибудь. Почему бы нет? Як ты думаеш, як цяпер ЛГБТК будуць? Ну, яшчэ практыкі не было гэтай прыцягнення па вось гэтых новых увядзеннях. Як цяпер ЛГБТК будуць жыць у Беларусі? Я думаю, што з кожным годам это будзе хуже і хуже, потому што, ну, как бы, одно дело прынімаць законы, другое дело, как бы, говорить, по сути, там, правоохранительным органам, всему госаппарату, ФАС для этой группы, потому что вот только за этот год было два таких публичных, очень неприятных кейса. Первый из них, когда пытали транс-персону, это были события, если не ошибаюсь, 2020 года, когда она, персона выступала на протестах в 2020 году. Ну вот сейчас стало известно, что ее там пытали электрошокером, простите, водили по вагине, этим электрошокером сбивали ее и так далее. Силовой аппарат понимает, что ну, ничего за это не будет, потому что это какая-то там пропаганда, там это где-то с педофилией, некрофилией, чем-то еще. Или кейс, который был месяца 4 назад, когда силовики от нечего делать, от скуки, переписывались с парнем в социальных сетях, пригласили на свидание, встретили и повезли в отделение, где угрожали аутингом, там, распространить на учебе, работе, дома, среди семьи и так далее. Но не понимаешь, что за это ничего не будет. И таких кейсов будет становиться больше. Потому что, а что? Никаких правовых норм нет. Их в целом нет с 2020 года. А сейчас есть, по сути, Лукашенко сказал, ФАС, органы работают. Вот они ничего не будет за это. Ну что, поймали какого-то там пидораса, еще что-нибудь там, все. Это пидорас, это не человек. Ну как бы. А какие тут могут быть вопросы? Можно спытать про уластное почути? Вот вышла эта инструкция, ты про ее доведался, и как ты с этим начал жить? Ну, вся моя жизнь — порнография. Я очень этому рад. Очень хотел жить в порнографии. Ну, как бы, мне кажется, что до момента, пока не изменится ситуация в стране, не сменится режим Лукашенко, какой-то более демократический, конечно, вот этих ярлыков их будет становиться больше. Как мне с ними? Окей. Ну, если Лукашенко хочется назвать меня порнографией, хорошо. Равнять меня с педофилией, хорошо. Хочется, не знаю, все, на что его фантазия способна, вот все, как ему хочется меня называть, пожалуйста. Ну, как бы, от этого я не поменяюсь, и люди эти не пропадут. Это будет, ну, как бы, я не понимаю, чего он добивается. С точки зрения репрессий, ну, как бы, ну, статьей больше, статьей меньше, какая разница, правильно? Порнография, там, экстремизм, ну, почему нет? С точки зрения людей в Беларуси, ну, это очень такая опасная история, которая, будем надеяться, не станет массовой, потому что если там прям вот читать полностью этот закон, а я рекомендую его почитать, к нетрадиционным половым отношениям относится очень много всего, включая аудиоматериалы, какие-то, не знаю, картинки, фанфики вы рисуете, тоже вполне себе экстремистский материал, вернее, там, порнографический запрет, очень много «но». И я надеюсь, что хотя бы не будет таким массовым, как-то широкого явления не будет иметь, может. Надеюсь, вообще никакого не будет, никаких статей, ничего не будет, но вот надеюсь, как-то более-менее с этим будет происходить. Я думаю, что Лукашенко в 2020 году понял, что ЛГБТК плюс — это угроза для него, для его власти, для его режима, в связи с чем, я думаю, что мой переезд был отчасти связан с этим, потому что вот эта вот ситуация, она назревала, когда пришли бы с ЛГБТК плюс, в этом смысле будут бить по любым незащищенным группам, малочисленным или не настолько малочисленным. И вот тут, мне кажется, очень важно, ну как это, отметить, сказать, что у меня это вышло в комбо, и политика ЛГБТК плюс активизм. И отсюда я, это такая двойная угроза, которую в идеале лучше предупредить. Я думаю, что он об этом, как это сказать, понял, догадался, узнал. Он понимает, что очень опасно сейчас просчитаться, очень опасно допустить какой-то шаг, потому что там, в 2020 году он совершил много роковых ошибок, допустив Светлану Тихановскую, ссылаясь чисто на свой
я не знаю, сексизм, наверное, какой-то в отношении того, что белорусское общество не готово идти за женщиной, а, как оказалось, готово. И для него это стало вот той самой роковой ошибкой. Я думаю, что больше он их допускать не будет. И важно понимать, мне кажется, что Лукашенко — это там нечто такое тупое, и аппарат его не такой тупой. Ну, как бы, нужно смотреть, мне кажется, на это с разных сторон и понимать, что, ну, как бы, они умнеют, они учатся. И я бы готовился скорее к худшему, нежели к лучшему. Я бы думал о том, чтобы эмигрировать, потому что, мне кажется, в ближайшие годы ситуация не изменится с точки зрения того, кто у власти в Беларуси. Мы во многом завязаны к России, мне кажется, и в этом смысле. Ну, я бы готовился к худшему. Усе людзі нараджаюцца свабоднымі і роўнымі ў сваёй годнасці і правах. Гэта словы з першага артыкула ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека. Павага да асабістай свабоды, годнасці, аўтаноміі, жыццёвага выбару, самавыяўлення, у тым ліку гендэрнай ідэнтычнасці, сексуальнай арыентацыі, трансстатусу, ляжаць у аснове любой сучаснай прававой дзяржавы. Першапачаткова Беларусь спрабавала рухацца ад савецкай гамафобнай спадчыны па шляху павагі да роўнасці і свабоды ўсіх людзей. Аднак, як і з усімі іншымі правамі чалавека, шлях апынуўся нядоўгім, аўтарытарызм несумяшчальны са свабодай. Гэтыя словы прыводзяць беларускі хельсінскі камітэт. Дарэчы, БХК вельмі добра прааналізаваў гэтую інструкцыю аб эратычнай прадукцыі і змены ў яе. Раю вам пра гэта пачытаць на сайце БХК і разабрацца з гэтым. Ну і астатняе, я прашу нашых герояў падкаста дадаць што-небудзь дасказанага, што яны б хацелі яшчэ сказаць. А, ну, напэўна, маё галоўнае пажаданне усім, хто слухае гэты падкаст, я мяркую, што мы прыблізна адных каштоўнасцяў, але, напэўна, мабыць, не самае датычнае таго, што я казаў раней, але самае крыўднае, што я бачу ў беларускай супольнасці, гэта калі ў каментарыях пад навінамі ці допісамі пра усялякія прайд-парады ці усялякія навіны, якія датычацца квірнай супольнасці, прыходзяць людзі, якія кажуць, што гэта не ваш пратэст, чаму вы несіце бычабай сцяг і вясёлкавы сцяг побач, то бок чаму вы не беларусы, і ўсё такое сапраўдная Беларусь, яна не такая, кажуць яны нам. І гэта, напэўна, самае крыўднае, таму што гэта тое ж самае, што кажа рэжым зараз, што сапраўдная Беларусь, яна без вас. І мне падаецца, што трэба неяк адрэфлексаваць гэты момант шмат каму і зразумець, што якбы не, Беларусь і вы, і мы, і гэта ўсё Беларусь, і без ею Беларусі не будзе, без лесбіянак Беларусі не будзе, таму што яны ёсць паўсюль, і ў тым ліку Беларусі, і таксама маюць права на тое, каб хадзіць з бычабай сцягам і хадзіць на розныя мерапрыемствы з ім, і ён належыць нам так жа, як і ўсім астатнім беларусам. Ну, як і ўсе беларускія сімвалы, і ўся беларуская, усе беларускія нейкія мэты, скажам так. Я думаю, важна всегда, во все времена, искаць какую-то поддержку. Она точно есть внутри Беларуси. Насколько бы Лукашенко не пытался уничтожить гражданское общество, оно сохраняется, оно есть. Важно просить помощи. И как сказал Дамблдор в Гарри Поттере, не забывайте обращаться к свету. Я думаю, это об этом. На гэтым я з вамі развітваюся. З вамі была Кацярына і праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе». Падпісвайцеся на нас і дзяліцеся гэтым выпускам з астатнімі. Але памятайце, што падкаст прызнаны экстрэмісцкім.